Маршруты даўніны з Уладзімірам Цвіркам. Вітаю вас, сябры. Слава нашаму Христу. Вось, зноў мы з вами сустрэліся. І адразу пакрочым па новаму маршруту, па новых нашых архітэктурных помніках, па незвычайных і прыгожых беларускіх мясцінах. Гэта такі складнік кожнай вандроўкі, так? Архітэктура, а вы не забывайце, калі ласачка, заўважайце мясціны, па якіх вы прыязджаеце. Нават прыпыняцца трэба. Тое ж возера ці нейкае спалучэнне мясцін, у якіх спалучаюцца поле, там нейкая рака, нейкі лясок, так? Узвышша, можа, нейкая. Гэта трэба таксама занатоўваць і вачыма, і фотоапаратам. Гэта будзе у вас як нейкі альбом такіх прыгожых мясцінак нашай беларускай глыбінкі, так? Ну і, канешне, тыя архітэктурныя помнікі, якія вы бачыце. Сёння мы паедзем, пакоцімся, пойдзем у Мінскую вобласць, і ў нас чакае маршрут Рубяжэвічы. Гэта недалёка ад сталіцы Беларусі. Вось туды бліжэй да, недалёка на Лібоцкай пушчы, вакол яе, побач. Вось таму, паўтаруся, Мінская вобласць, маршрут Рубяжэвічы. Першая кропачка ў нас дзіраўная. Як сведчыць пісьмовыя крыніцы, паселішча згадваецца з сярэдзіны 15 стагоддзя як маёмасць роду Гедыгалдовічаў. Вось такое. Потым тут гаспадараць рады Кізгайлаў, Завішаў, Радзівілаў. У 1554 годзе мястэчка ў складзе Вялікага княства Літоўскага. У 1598 годзе будуецца мураваны кальвійскі збор. Прыкладна праз 30 гадоў гэта ўжо касцёл. Сёння перад намі касцёл у небаўзяцця Дзевы Марыі, на могілках драўляная каплічка 19 стагоддзя. Такое, мае асабістыя ўражанні, такое мястэчка, колішняе мястэчка, якое, трошачкі захавала сваю мінуўшчыну, але яно захавала. І гэты касцёл, і вось эта каплічка драўляная, прыгожыя такія сведкі мінуўшчыны, якія дайшлі да нашага часу, якія захаваліся, дзякуй Богу. Сёння яны дзеючыя, прыходзяць да іх людзі. Вось, і вы, як будзе нейкая хвілінка, і калі будзе адчынены храм, абавязкова трэба заходзіць у святыню, абавязкова. Вось, і, дакранацца, можна сказаць так, адчуваць гэта ўсё душой і сэрцам, той настрой, той асяродак, той свет, які пануе пад купаламі, пад вежамі, пад скляпеннямі гэтых храмаў. Так, наступная кропачка ў нас Рубяжэвічы. Таксама мне вельмі падабаецца гэты населены пункт сёння ўжо, так? А гэта колішняе, мабыць, таксама мястэчка. Вось, як вялікакняжацкае ўладанне ў складзе Вялікага княства Літоўскага вядомы з канца 15 стагоддзя. Затым гэта маёмасць роду Радзівілаў, Рутынскіх і Вінгенштейнаў. Так. У 1907 годзе пачалося грандыёзнае будаўніцтва з каменных квадраў касцёла святога Юзафа ў стылі неаготыкі. У тым жа стылі агароджа і брама святыні. Можна ўбачыць дагледжаныя габрэйскія могілкі і святую крынічку. Габрэйскія могілкі на самай справе ў такім вельмі маляўнічай мясціне. Там такі пагорачак, і ён сыходзіць да стаўка.
да возера такое невялічкага, так? Ну і там такія хваёвыя дрэвы, там ёлкі, сосны, так? Ну, такое прыгожая мясціна, прыгожая такая. Вось. Што асабіста касцёла? Там такая асаблівасць ёсць у Рубяжэвічах, ёсць, яна працавала настаўніцай, яна робіць такія экскурсіі, агляды, такая яна вельмі такая, ну, дасціплая, дасцітная, так, яна вельмі добра распавядае пра гісторыю гэтага мястэчка, пра гісторыю гэтага касцёлу, так, як он узводзіўся. Гэта так, але мяне ўражвае другое. З чаго зроблены гэты касцёл? Ён зроблены з каменных блокаў. Ну, трэба ўявіць, прырода не здавала такія квадры, такія прамавугольнікі, такія квадраты, так, каменныя, такія блокі каменныя. Так, яны такія, ледавіком сунуў ледавік іх, яны заўсёды такія паўкруглыя, розныя, але круглыя, блізка да круглай формы. А тут чалавек з кожнай такой круглай формы каменнай, так, зрабіў гэты блок каменны. Ну, як можна сказаць, прабачце, як цагляны, як цэглы, так, кавалак. А ён вялікі. І з іх пастаўлены гэты ўвесь храм, пачынаючы ад падмуркаў і самі вежы, званіцы. І здалёк паглядзіш, ну, стаіць храм, стаіць, вядома ж, ён не драўляны каменны, а калі падходзіш да яго бліжэй, бачыш, чаго ён зроблены, і трэба разумець, колькі прыкладзена гэтых намаганняў чалавечых, рук гэтых, так, мэты, каб усё ж падняць храм, паставіць, менавіта такі надзейны, моцны. Вось, ну, не ведаю, для мяне гэта заўсёды такое, зноў жа той момант или такая прычына, па якой я абавязкова заезжу, калі побач заеду ў Рубяжэвічы, прадуся вакол храма, пафотаграфую. Там, дарэчы, перад помнікам, перад касцёлам, ну так, помнікам архітэктуры, ёсць такі, ну, як бы парк з камянёў, вялікіх камянёў, ну, я бы сказаў, такіх магутных вялікіх камянёў. Гэты парк напамін ці як помнік тым вёскам, жыхары якіх укладалі сродкі, мабыць, і вазілі камені, дапамагалі вось рабіць гэтыя блокі каменныя. Ну, таксама гэта, ну, я не ведаю, магчыма, адзіны таксама у Беларусі такі каменны парк, дзе ляжаць камяні, так, там можна паміж імі хадзіць, і на кожным камені выбіта назва паселішча. Ну, гэта таксама. І, ну, паглядзіш на гэты парк, так, і разумееш, што вось колькі людзей, вось колькі паселішчаў, вось колькі жадання чалавечага, яднання чалавечага было з мэтай пабудаваць святыньку гэтую. Ну, вось. Слабодка. Гэта трэцяя кропачка маршрута. І зноў перад намі храм Вандроўнік. Складана сказаць, чаму гэтая праваслаўная святыня будавалася побач з вёскай ля дарогі на ўскрайку леса ў 1886 годзе. І вось прыкладна праз 20 гадоў царкву перавозяць на прыгожы пагорак у цэнтр паселішча. Узведзены храм у стылі мадэрн і асвячоны як свята-георгіевская царква захавалася ў руінах прыдарожная капліца. Ну, так, я магу назваць яго вандроўнікам, таму што, бачыце, першапачаткова яго будавалі на адным месцы, а потым яго перавозяць у другое месца. Ну, такія вельмі сціплыя звестачкі, што там быў як фальварак, як хутар нейкі, але таксама дастаткова было жыхароў. Вядома, що гэтая вёска сама ўдзельнічала ў будоўлі храма. Але, мабыць, ну, там было, ну, не знаю, можа ідэя, можа больш сродкаў адтуль, можа зямлю выдзелілі, нехта, можа, аддаў кавалак зямлі, каб пабудаваць храм. Ну, а пасля, бачыце, перавезлі гэты храм у Слабодку, вось, і паставілі яго такім на... Ён не штучны пагорак, ён прыродны пагорак, так? Вось, паставілі на пагорку.
Але як я ўжо сказаў вам, што это ён пабудаваны ў стылі мадэрн. Это значыць такі асаблівая архітэктура, асаблівы выгляд яго. Я маю на ўвазе той, што трошкі праваслаўны храм пабудаваны ў стылі мадэрн. Гэта цікава. Гэта цікава паглядзець і вось сфотаграфаваць. Сула. Знакамітая сула. Ці звычайная сула, як хочаце. У межах Вялікага княства Літоўскага гэтыя каралеўскія землі вядомы з сярэдзіны 16 стагоддзя. Затым гэта маёмасць роду Вішнявецкіх, Радзівілаў, а з канца 18 стагоддзя ўласнасць ліхецкага роду Ленскіх. Захавалася па-майстэрску складзеныя каменныя будынкі, стайні, лядоўні, кузні і стальмашні. На ўзгорку парку радавая капліца пахавання Ленскіх. Сядзіба прыватызавана і добраўпарадкаваная. Чаму і знакамітая, і звычайная? Таму што знакамітую зрабілі сёння, а звычайная яна была учора. Умоўна кажучы, так, што это звычайная шляхецкая сядзіба, якую з цягам часу разбурыў час і людзі, закінулі яе. Я яшчэ з Федоруком Анатоліем Тарасавічем вандраваў туды. Ён першы раз быў, я першы раз быў. Яго, дарэчы, няма ўжо, зямля яму пухам. Выдатны быў навукоўца, выдатны быў чалавек, выдатны быў вандроўца. І галоўнае, што ён выдаў шмат цікавейшай літаратуры для Беларусі. Тут хочацца сказаць, не для вандроўнікаў, не для падарожнікаў, не нейкія там для асабістага складу нейкіх навукоўцаў ці даследчыкаў, не, менавіта для краіны. А карыстацца могуць усе, канешне. Вось. Так вось, мы калі з ім туды вандравалі, мы прыехалі, там вось гэтыя зараснікі, гэты бур'ян, гэтае зелля, там было вышэй нас з ім, а ён трошкі за мяне ніжэйшы ростам. І ён там хадзіў, разлаваўся, што трэба кідаць і пайсці адсюль. Але я нейкую знайшоў руінку, залез наверх і пачаў казаць, што Анатолій Тарасавіч, вось туды, лявей трошкі, і мы выйдзем на гэтыя пабудовы. Вось так мы калісьці адкрывалі сулу. А сёння так, гэта прыватызаваная сядзіба, як яе выкарыстоўваюць, як яе, што там пабудаванае, як гэта выглядае, гэта ўжо меркаванне кожнага асабіста вас. Вось, як яна сябе называе, мне вельмі цікава, так? Вось, вось так. А што датычыцца родавай капліцы пахавальні, ратонды роду Ленскіх, то яе, скажу, што яе аднавілі, не вельмі прафесійна. Вось. Але на тым дзякуй. На тым дзякуй, што яна яе канчаткова не разбурылі, захавалі. Яна в руінах неяк глядзелася прыгажэй. Это не пра тое, што трэба не аднаўляць. Гэта пра тое, калі брацца аднаўляць, то трэба рабіць гэта вельмі, нават з навуковай кропкі гледжання. Таму што такія рэдкія пабудовы, як гэтая капліца пахавальня менавіта ратонда, яна рэдкая і вельмі каштоўная для нашай нацыянальнай спадчыны. Паселішча Куль. З сярэдзіны 18 стагоддзя тут нязменна гаспадарыць магнацкі род Радзівілаў. Хутчэй гэта быў фальварак, які неаднаразова здаваўся ў аренду. З цягам часу ён ператварыўся ў радзівілаўскую папяровую мануфактуру, дзе паспяхова працавала картонная фабрыка, ад якой захаваліся гаспадарчыя пабудовы, у руінах жылы дом арендатара і каталіцкая капліца. Вядома ж, яна святого Юзафа ў стылі готыкі. З цягам часу, я не ведаю, можа ўжо ў сярэдзіне 20 стагоддзя, яна, мабыць, аднаўлялася. Таксама вельмі
вельмі такі куточак, не ведаю, незнаёмы для вандроўніка, так? Не вельмі часта туды заязджае вандроўнік, не вельмі часта туды наведваюцца падарожнікі, але ну, гэта па здымачках бачна, што гэта мясціна, якая, ну, я лічу, неправільна кінутая так намі, вандроўнікамі. Трэба яе наведваць часцей, глядзець, это ўсё занатоўваць на вачыма і сваім фотоапаратам. Наступная кропачка – гэта Хатава і Хотава. Ну, тут можна паспрачацца. Ад колішняй заможнай гаспадаркі, якая да 1917 года валодаў род Ленскіх, амаль нічога не захавалася. У 1934 годзе радамі незабытоўскіх Ленскіх у неараманскім стылі будуецца касцёл Найсвяцейшае сэрца Ісуса. У 1944 годзе савецкія ўлады зачыняюць святыню і прыстасоўваюць яе пад склад. Толькі ў 1990 годзе адноўлены касцёл вяртаюць вернікам. Ну, вось ізноў жа той жа прыклад, калі святыньку не разбурылі, не ўзарвалі, як гэта рабілі амаль да сярэдзіны 70-х гадоў 20-го стагоддзя, а яе прыстасавалі пад склад. Ну і таму яна, бачыце, захавалася. Што ў ёй захоўвалі, бачна па сценах, што храм пакутаваў ад гэтага і патрохі разбураўся. Вось. Але, дзякуй Богу, што у самым канцы 20-го стагоддзя яе аднавілі і адкрылі для вернікаў. Побач захавалася драўляная плебанія, якую выкарыстоўвалі, мабыць, таксама, не памятаю добра, мабыць, пад школу выкарыстоўвалі. А сёння яна такая, ну, кінутая чалавекам, стаіць, яе, мабыць, уже і не будуць выкарыстоўваць. Можа, з часам і разбураць. Шкада, але, ну, такое, бачыце. Сёмая кропачка – гэта Налібокі. Налібокі. Вядома, паселішча сярэдзіны 15 стагоддзя належала радам Завішаў, Шемятаў, Радзівілаў, Вінгаштейнаў. Пачынаючы з 1447 года у гэтым паселішчы ў розныя часы існавала аж 3 каталіцкія святыні. Уявіце, якое было вялікае паселішча, якое дазваляла сабе і сродкамі, і намаганнямі людзей, і тымі самымі асобамі, мясцовымі ўладарамі, якія на ўласныя сродкі таксама так маглі пабудаваць 3 каталіцкія святыні. Вось, апошнюю спалілі падчас Другой сусветнай вайны. Але перад гэтым побач з драўлянай святыні ў 1935 годзе пачалі будаваць новы касцёл, будоўля якога скончылася толькі ў 1994 годзе. Ну, там асабліва такія, вы не паляніцеся залезьце ў сеціва, у інфармацыйныя сродкі, пачытайце пра гэтую. Ізноў жа я магу сказаць, што пакутную святыньку, якая ў 35 годзе пачалася будоўля, і толькі праз 50-60 гадоў толькі яе скончылі будоўлю. Там усяго хапала, і звяртання да савецкіх уладаў, і там накрывалі яе нейкім такім цікавым дахам, так вось, каб яна не разбуралася. Ну, а ўрэшце рэшт перад вамі, бачыце па здымачках, перад вамі такая дастаткова цікавая, незвычайнай канструкцыі, можа быць, можна так сказаць, проста так, пабудова каталіцкай святыні, якая мае права і жыць, і існаваць сёння, прымаць пад свой дах вернікаў, ну і вандроўнікаў у тым ліку. Так, камень. Кропачка у нас гэта 8-я кропачка. Камень. У пачатку 15 стагоддзя, сярэдзіны, вядомы гэтае паселішча з пачатку 15 стагоддзя. Сярэдзіны 16 стагоддзя гэта ўжо мястэчка. То есть, ну, літаральна там праз непоўныя 100 гадоў гэта ўжо было паселішча дастатковае, каб яму надалі такі статус
як мястэчка. Уласнасць радоў кішкаў, юндзілаў і салагубаў. Змінуўшы да нашых дзён не захавалася ні адной культавай пабудовы. Затое за вёскай сустракае нас вялізны камень, які сёння называюць чортаў. Ну, я скажу пра гэта асобна. Але гэта назва памылковая. Яна з'явілася пад уплывам новай веры, каб такім чынам перабіць веру нашых далёкіх продкаў. Ну, не называлі яго раней чортавым каменем. Не называлі. І цяпер людзі, калі ты прыедзеш у вёску і спытаешся, дзе у вас тут чортаў камень ляжыць, так могуць людзі і табе непрыемна адказаць, а можа і не паказаць. Вось, запэўню вас. Таму не называйце яго чортавым, асабліва, калі вы падыходзіце да яго. Ну, гэта не ведаю. Гэта зневажае гэтага вандроўніка з мінуўшчыны. Вось, ну, так можна лічыць, можа выяўляць, што там было капішча, гэты камень калісьці ляжаў на капішчы. Быў прычасным, быў сведкай нашай старажытнай мовы, нашай старажытнай веры нашых продкаў. Вось, Рудня Пільнянская, такая назва цікавенькая. Пабудаваны гэты цуд прамысловай архітэктуры на рацэ Уса на ўскрайку вёскі 1849 годзе. На здымках бачна, што будынак млына ў руінах, захаваліся толькі яго сцены. Але і ў такім стане помнік нашай нацыянальнай спадчыны яскрава сведчыць пра культуру ў будоўлі тых часоў. Прыдае прыватнага выгляду і эстэтыцы пабудовы вось менавіта тое, што людзі будавалі з якаснага матэрыялу, прафесійна, і галоўнае, яны яшчэ імкнуліся пабудаваць прыгожа. Млын аднаўляецца вельмі доўгі час, там побач ставок, вось. Сцены вельмі, паўтаруся, што вельмі будынак вельмі прыгожы. Вось трэба было гэта ім рабіць. Ну, мабыць, трэба. Вось людзі рабілі не толькі прыгожымі сядзібныя дамы, палацы і прочее, а нават гаспадарчая будова. Нам бачыце млын, які, якая там прыгажосць. Прывёз там мяшок мукі, вось засыпаў жорны, ды забраў потым муку і паехаў. А не, все роўна рабілі прыгожа. Ну, гэта гэта замаўлялі так. Уласнікі гэтай пабудовы, тыя гаспадары гэтай мясцовасці, яны, мабыць, таксама казалі, што трэба пабудаваць, каб воку было прыемна паглядзець, хто не туды б не заехаў. Бачыце, і гэта і сёння захавалася так. Так, 10-я кропачка у нас, апошняя кропачка маршрута, это называецца Засулле. Паселішча ўзгадваецца сярэдзіны 16 стагоддзя ў межах Вялікага княства літоўскага, уласнасць роду жыжэмскіх, свентаржэцкіх і крупскіх. У канцы 20 стагоддзя быў разбураны сядзібны дом крупскіх. Захаваліся ў руінах будынкі бровара і спіртасховішча. Пабудавана 1892 годзе. У 1872 годзе сюды з выгнання вяртаецца Кастусь Кастравіцкі, Константин, Кастравіцкі, адзін з арганізатараў паўстання 1863-64 гадоў. У Засуллі ён быў і пахаваны. Ну, гэта адна з версій, што ён тут быў пахаваны. Магчыма, так яно і было. Вось. А вось з усёй гаспадаркі захаваўся толькі бровар і спіртасховішча. Але яны такія руіны трываленькія, моцненькія. Вось, канешне, шкодзіць і надвор'е, і тыя самыя маразы, вось, і дажджы, але і пакуль стаіць. Што трэба рабіць з гэтым усім? Вядома ж, захоўваць. А што значыць захоўваць? Гэта кансерваваць. Абавязкова трэба кансерваваць, таму што, бачыце, колькі таго асталося ў нас, у гэтай нашай нацыянальнай скарбонцы архітэктурных помнікаў,
а нават і такія, мабыць, надаваць трэба статус архітэктурнага помніка, і таму можа лягчэй, ці я не ведаю как, каб яны захоўваліся, каб мы імкнуліся іх захаваць далей, значыць. Усё, на гэтым мы сёння з вами сустрэчу скончым. Дзякую вам за ўвагу, абдымаю ўсіх, добрай вам дарогі і беражы вас Бог. Маршруты даўніны з Владимиром Цвіркам.